Спакваля набліжаўся надвячорак. Добра наярыўшыся за дзень, сонейка пачало распускаць вакол сябе зіходкія колеры, уласцівыя бадай што прыродным з'явам. Наўрад ці які мастак здолее іх паўтарыць. Паступова фарбы змешваліся з цёмнай рачной вадой, люстраная паверхня якой шчодра аздаблялася рыбінымі ўсплёскамі. Гэта, напрыклад, рыбы келбы ці пячкуры амаль усё жыццё праводзяць на дне, дзе капошацца ў пяску ці глеі ды змагаюцца са струменем. А такія важлівыя ды самавітыя рыбіны, як галаўні, раз-пораз цікуюць ля паверхні, пільнуючы якуюсьці выпадковую ахвяру казурку ці смачнага таўсматага жужліка. Асабліва жвавымі, часам нават нахабнымі робяцца яны падчас ціхага і чароўнага вясновага надвячорка. І калі пашанцуе вадару, то рака здольная адарыць яго такім каштоўным падарункам, што прыгадваць той трафей ён будзе ўсё астатняе жыццё.